Патаемныя перамовы Лукашэнкі з французскім выведнікам, абнадзейвальны допіс прадстаўніка Трампа, расследаванне масавага атручэння дзяцей у Барысаве і экстрэмальны адпачынак на моры для беларускіх турыстаў. Пра гэта і не толькі раскажам у кароткім выданні навінаў чацвярга 4 чэрвеня на Белсаце. Пачынаем. Спецыяльны пасланнік прэзідэнта ЗША ў справах Беларусі Джон Коул заявіў, што праца дзеля вызвалення беларускіх палітычных зняволеных працягваецца. Мы яшчэ не скончылі, не трацьце надзеі. Адпаведны допіс Коула ў сацсетцы X з'явіўся як рэакцыя на словы кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Святланы Ціханаўскай. Адказваючы на пытанне шэф-рэдактара украінскага выдання «Апостраф» Дзяніса Глушко, яна паведаміла, што ў беларускіх турмах застаецца каля 800 палітвязняў. Пры гэтым рэальная лічба можа быць значна вышэйшая. Многія затрыманні застаюцца незадакументаванымі, бо сваякі баяцца звяртацца да праваабаронцаў. Ціханаўская таксама выказала падзяку амерыканскаму боку і асабіста Коулу. Яна нагадала, што ў выніку перамоваў ЗША з рэжымам Лукашэнкі на свабоду ўжо выйшлі каля 500 палітвязняў. У Менску на даручэнне Эммануэля Макрона пабываў генеральны дырэктар галоўнай управы вонкавай бяспекі Францыі Нікаля Лярнер. Пра гэта паведаміў палітык Валерый Цапкала са спасылкаю на, цытата, «вартыя даверу крыніцы». Да Лукашэнкі данеслі пазіцыю Парыжу наконт імаверных наступстваў для Беларусі ў выпадку беспасярэдняга ўдзелу ў вайне або выкарыстання беларускай тэрыторыі для дзеянняў, звязаных з ядравай зброяй, піша Цапкала. Таксама абмяркоўвалі вызваленне палітвязняў, гуманітарную сітуацыю ў Беларусі ды іншыя пытанні. Раней Лукашенко заяўляў, што падчас тэлефоннай размовы з Эммануэлем Макронам дамовіўся пра візіт у Мінск даверанай асобы прэзідэнта Францыі. Афіцыйных пацверджанняў такога візіту пакуль няма. Адпачынак на чорным ад разліваў нафты моры і з дронамі над галавою. Беларускі сервіс «Атлас Бас» пачаў прадаваць квіткі на прамы аўтобусны маршрут з Менску ў расейскую Анапу. Першыя рэйсы запланаваныя на сярэдзіну чэрвеня. У дарозе давядзецца правесці каля 32 гадзінаў. Кошт квітка для дарослага 290 рублёў. Як сцвярджаюць у «Атлас-Басе», квіткі на першыя рэйсы разбіраюць актыўна. Апошнім часам Анапа і шэраг іншых расійскіх гарадоў згадваліся ў навінах у сувязі з атакамі ўкраінскіх беспілотнікаў на мясцовую нафтапаліўную інфраструктуру. Шэраг трапляняў прывёў да маштабных разліваў нафтапрадуктаў і забруджвання акваторыі Чорнага мора і прыбярэжных тэрыторыяў. Эколагі назвалі сітуацыю катастрафічнай. Мясцовыя ж улады адрапартавалі пра поўную ліквідацыю наступстваў і пачалі з 1 чэрвеня курортны сезон. Новы прэм'ер-міністр Латвіі Андрыс Кулбергс заклікаў спыніць усе гандлёвыя дачыненні з Расіяй і Беларусю. Кулбергс, які толькі 28 траўня ўзначаліў урад краіны, дадаў, што ўжо даручыў кіраўніцы МЗС распрацаваць у каардынацыі з еўрапейскім звязам крокі дзеля рэалізацыі такога рашэння. Латвійскі прэм'ер зазначыў, што гаворка ідзе як пра імпарт з Расіі і Беларусі, гэтак і пра экспарт у гэтыя краіны. Выключэнне, на думку Кулбергса, варта зрабіць толькі для мясцовых фармацэўтычных кампаніяў, бо яны не могуць хутка пераарыентавацца на іншыя рынкі. Нагадаем, у траўні Міністэрства транспартных зносінаў пачало рыхтаваць заканадаўчую забарону рэгулярных і транзітных аўтобусных рэйсаў у зносінах з Беларусю і Расійскай Федэрацыяй. Забарона на нерэгулярныя аўтобусныя перавозкі дзейнічае ўжо з восені. Беларуска Арына Сабаленка пацярпела сенсацыйную паразу ў чвэрцьфінале адкрытага чэмпіянату Францыі па тэнісе. Адна з галоўных фаварытак турніру ў 3 сетах саступіла расейцы Діяне Шнайдер, сеянай пад 25-м нумарам 6-3, 5-7, 0-6. Прычым у другім сеце Сабаленка вяла з лікам 5-2, але пазней цалкам выпусціла з рук ніці гульні і была знішчаная ў вырашальным сеце. Летась на кортах Ролан-Гарос першая ракетка свету дайшла да фіналу, у якім саступіла амерыканцы Коры Гауф. No thoughts, no emotions. Ніякіх думак, ніякіх эмоцый. Проста хачу зараз кінуць тэніс. Але паглядзім праз некалькі дзён. Спадзяюся, мне ўдасца псіхалагічна прыйсці ў сябе. I don't know. Не ведаю, калі апошні раз са мной здаралася такое, што я прайгравала 10 геймаў запар. Але, напэўна, псіхалагічна я трапіла ў вельмі глыбокую і цёмную яму і проста не змагла вярнуцца. У Барысаве 8 дзяцей ужо выпісаныя з больніцы пасля шпіталізацыі з сімптомам вострай кішачнай інфекцыі, паведамляе Міністэрства аховы здароўя.
Усяго па медычную дапамогу з 2 па 3 чэрвеня звярнуліся 30 дзяцей з 11 дзіцячых садкоў гораду. 27 з іх шпіталізаваныя. Пацыенты скардзіліся на шматразовыя ваніты, боль у жываце і слабасць. Узрост дзяцей ад 2 гадоў 8 месяцаў да 8 гадоў. Для высвятлення прычын захворвання санітарна-эпідэміялагічная служба праводзіць расследаванне. Сваю праверку на даручэнне Генеральнай пракуратуры ладзіць і следчы камітэт. Гукі выбухаў і стрэлаў у Барановічах. У горадзе сёння пройдуць чарговыя трэнаванні сілавікоў па супрацьдзеянні так званым масавым беспарадкам, перадае прэсавая служба міліцыі Берасцейскай вобласці. Для правядзення трэнаванняў перакрыюць некаторыя вуліцы гораду. На дарогах можна будзе пабачыць спецтэхніку. У лютым правядзення падобных вучэнняў ва ўсіх рэгіёнах краіны анансаваў кіраўнік МУС Іван Кубракоў. Нядаўна ў Магілёве сілавікі трэнаваліся не столькі супрацьстаяць рэальным злачынствам, колькі душыць мірныя пратэсты грамадзянаў. У прыватнасці адпрацоўвалі затрыманні жанчын з кветкамі і журналістаў. Нападалі на аўтобус, цытата, па экстрэміску настроенымі грамадзянамі. У Беларусі затрымалі і перадалі Расіі махлярку, якая падманывала вядомых блогераў з суседняй краіны. Паводле абвінавачанняў мастачка Хатуна Аташьян прадстаўлялася як вік-партнёрка найбуйнейшых сусветных гатэльных сетак. Яна прапаноўвала інфлюэнсерам адпачынак у топавых гатэлях у абмен на рэкламу ў соцсетках. Трэба было толькі даплаціць за пералёты сваіх блізкіх. Пасля пераводу грошай жанчына знікала, а потым паведамляла, што паездка скасаваная. Агульную суму шкоды ад ейных дзеянняў ацэньваюць у 700 000 долараў. ДТЗ з удзелам легкавікоў і матацыкла здарылася ў Менску на вуліцы Дзянісаўскай. Пацярпелі матацыкліст і ягоная пасажырка. Паводле інфармацыі ДАІ, прычынай аварыі сталася незахаванне бяспечнай дыстанцыі 33-гадовым кіроўцам матацыкла «Сузукі». Спачатку ён сутыкнуўся з легкавіком «Пежо», ад удару матацыкл адкінула на спадарожны аўтамабіль «Ауді». Кіроўцу матацыкла і ягоную 26-гадовую пасажырку даставілі ў шпіталь. Вызначыўся чэмпіён краіны па гандболе. Пасля гадавога перапынку тытул вярнулі сабе гульцы Мяшкоў Берасце. У чацвёртым матчы серыі да 3 перамогаў берасцейцы ў гасцях разграмілі леташняга пераможцу і галоўнага гістарычнага канкурэнта сталічны СКА 32-23. Лік серыі стаў 3-1 на карысць Мяшкоў Берасце. Для клуба гэта 17-ы чэмпіёнскі тытул у гісторыі. На давыдаўскі рынак у Гомлі завіталі незвычайныя пакупнікі. Цэлая сям'я качак. Тых, хто хваляваўся, што стала з птушкамі, аўтарка відэа супакоіла. Дарогу да вады ім падказалі неабыякавыя людзі. Мілыя кадры з Гомля глядзім без каментара. Пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат» о 19 гадзіне па Менску. Заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі «Белсату», а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайкі і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».